Добрый вечер, Віталь. Прывітанне. Пісаў ты ў тым ліку, што пашыраюцца межы таго, што ўлады налічаць дапушчальнымі для рэпрэсій. Мне падаецца, што ў прынцыпе няма чаго здзіўляцца, бо лукашэнкаўскія сілавікі нашмат што здольныя. Чаму вось у дачыненні да ЕГУ ўсё ж такі это выглядае нейкім нонсенсам? Ну, то, што здзіўляцца няма чаго, гэта можна пагадзіцца, але ўсё-такі кожны раз часам яны ўжо прыдумлялі нейкія законы пасля таго, як пачыналі нейкія рэпрэсіі. Мы памятаем гэтую практыку там 21-22 года, калі яны не ведалі, за што сажаць, людзей сажалі, а потым уже сталі прыдумляць все гэтыя абразы там прэзідэнта, ну, в больш жорсткай форме і гэтак далей, абразы там міліцыянтаў. І зараз у чым гэта, ну, неардынарная і новая рэч, паколькі, ну, раней затрымлівалі, сажалі там ці каралі, скажем так, в рознай ступені тых, хто удзельнічаў в нейкіх падзеях, вот нейкіх акцый 20-го года, 22-го ці пазней. Таксама саджаюць людзей, которые нешта робяць, пішуць там, што ўладам не падабаецца, літаральна за каменты, за лайкі там. Вось, былі за дапамогу там Украіне, за нейкія здымкі. А тут, ну, можна сказаць, фактычна упершыню людзей будуць пераследаваць не за прыналежнасць да нейкай арганізацыі, не за нейкія дзеянні, а просто за тое, што яны вучыліся в заходнім універсітэце, Вільні. І калі яны вучыліся, яны, можа быць, не маюць ніякіх там апазіцыйных поглядаў, яны проста вучыліся в універсітэце, каб атрымаць заходнюю адукацыю, бо ўсё-такі пры ўсіх гэтых, ведаеце, усе гэтыя гады ідуць размовы, наколькі ЕГУ беларускі універсітэт, ну і прыходзяць да высновы, што ўсё-такі нельга его назваць там нейкім беларускам. І вось беларуская гісторыя, он калісьці быў у Беларусі, был выгнаны Лукашэнкам, атабарыўся ў Вільні, але, ну, там і начальство, і юрыдычная рэгістрацыя, ўсё это літоўская. Вось, там ёсць, канешне, беларускія нейкія навучанні, але, ну, па той жа логіцы, вот, беларускія навучанні ёсць в Варшавскім універсітэце, в Пражскім. Так гэта атрымоўваецца, што нейкі стары, незакрыты гештальт Лукашэнкі адносна ЕГУ, ці... Ну, можна сказаць, да, ну, ўсё-такі гэта, ну, на кручке было вот спіс там нейкіх варожых, ну, нейкіх арганізацыяў. Яны, ясна, ЕГУ так успрымалі. Але, ну, думалі, за што ж можна гэты ЕГУ, як пакараць за межамі Беларусі. Вот прыдумалі назваць яго экстрэмісцкім і пачаць крымінальныя справы, што сапраўды тэарэтычна там жа, ну, сотні людзей. І то, што зараз робіцца, праваабаронцы кажуць пра 60 чалавек, а можа не пра ўсіх ведаюць, многія сапраўды апалітычна не хочуць паведамляць, мы не ведаем колькі. І цікава, што, ну, сапраўды на фоне агульнапалітычным, што ідуць там нейкія перамовы з рознымі паўзамі, але ідуць з амерыканцамі. І тут, можна, здавалось бы, калі ўжо амерыканцы выказаліся, Коул казаў пра, ну, можа быць, вы бы перастаньце новых сажаць. А яны тут, наадварот, это распаўсюджваюць, гэта пашыраюць, і пашыраюць, маецца на ўвазе ўглыб. Я кажу, ну, калі уявіць себе, што, а якую яшчэ арганізацыю можна назваць, там, умоўна скажем, што заўгодна, экстрэмісцкім, не спадабаецца ім нейкая заходняя арганізацыя, і все людзі, якія да яе былі датычныя, атрымліваюцца крыміналам. Думаю, тут мы просто паддадзім сілавікам нейкія арыентыры. Я б сканцэнтраваўся на тым, што палітык Павел Севарынец прапануе радыкальна змяніць ЕГУ, рэфармаваць яго, беларусізаваць. Вось дзеля таго, каб адтуль выходзілі будучыя прэм'ер-міністры Беларусі, міністры, не ведаю, людзі, якія мелі сапраўды вялізны ўплыў. Але што гэта зменіць? Гэта будзе такім адпаведным адказам на вось прызнанне гэтага экстрэміскага статусу? Ну, я пачытаў такія больш грунтоўныя каменты да каментары да прапановы Севарынца, вельмі яго паважаю, і ён заўсёды, можа быць, глядзіць наперад, глядзіць будучыню, прапановвае такія ідэі, якія часам здаюцца на сёння, можа быць, нерэалістычнымі, ці нават наіўнымі, але, ну, вот в дадзеным выпадку можа быць трошкі элемент таго, што не зусім гэта ідэя супадае сённяшняй рэальнасцю, элемент гэтага ёсць. Ну, па-першае, як пішуць многія, што былі розныя там, ну, скажем, беларускацэнтрычныя факультэты, маецца на ўвазе розныя выкладанні, але часам проста не набіралася там дастаткова людзей. Такая сістэма в заходніх універсітэтах зараз, што людзі самі, студэнты, выбіраюць, на якія ім хадзіць курсы. Вот на гэтыя хадзіла нешмат. І гэтых беларускіх студэнтаў можна зразумець. Вось яны пойдуць адвучыцца в ЕГУ, хаця оно не было яшчэ экстрэмісцкім. Яны вернуцца ў Беларусь і будуць выкладаць нешта беларускае в сённяшняй сітуацыі, калі ўсё беларускае, ну, скажем шчыра,
Знішаецца, мякка падабраць кажам. слова, да, знішаецца можа і нельга сказаць, но ў всяком разе не вітаецца, а хутчэй сапраўды з ім ідзе барацьба ідэалагічная, вайна. І гэтыя можна там адкрыць адразу кучу гэтых факультэтаў, напрыклад, калі будзе на гэта воля і жаданне кіраўніцтва ЮГУ, але проста праблема ў тым, што мала хто туды пойдзе, бо людзі, которые ўжо ідуць вучыцца ў заходні універсітэт, яны, напэўна, звязваюць сваю будучыню менавіта ўжо з працай, ну, пэўны час хаця бы па-за Беларусю. Бо просто нават зараз, калі Павел напісаў в сувязі з тым, што вот аб'явілі універсітэт менавіта экстрэмісцкім, то ну, як гэтыя людзі будуць разумець, што на сёння гэта пагроза, тым больш вучыцца на нейкіх беларускіх там навучаннях, это двойная пагроза. І ну, такой вклад в будучыню, я не думаю, што ну, людзі здольныя так мысліць, што вось праз 10, 20, 30 гадоў штосьці зменіцца, а людзі больш все-таки конкретными категориями мыслить сённяшніх реалій і сённяшняй выгоды для себя. Яшчэ адзін прыклад рэпрэсіяў, гэта дэпартацыя і забарона на ўезд у Беларусь на 30 гадоў іранскай студэнткі, якая вучылася ў нашым дзяржаўным медыцынскім універсітэце за крытыку не беларускіх уладаў, а за крытыку іранскіх аятолаў. Як гэта ўспрымаць? Бо ну, фактычна можна сказаць, што хтосьці ў Беларусі размясціць у трэцах ці там у нейкай іншай сацыяльнай сетцы нейкую карыкатуру, напрыклад, на Кім Чен Іна, на людзей з краінаў блізкіх, сяброўскіх краінаў Беларусі. І цябе таксама рэпрэсуюць? Ну, тут якраз той момент, калі, можна сказаць, беларускі прымакаюць дзіва, што ў дзеда барада сіва. Ну, нічога дзіўнага, сапраўды, што явна, што ну, іранскія сілавікі звярнуліся з такой просьбай. Вось у вас такая ёсць, жыве, працуе, ці вучыцца нехарошая апазіцыянерка, арестуйте. Арыштавалі. Тут ясна, што такі дыктатарскі інтэрнацыянал, ён працуе, і Беларусь выканае любое пажаданне і карейскіх таварышаў, і маскоўскіх таварышаў, і іранскіх таварышаў. І нават з радасцю выканае, паколькі, скажем, хапаць людзей, якія іншадумцы, якія штосьці выказваюць супраць улады, гэта хлебам не кармі нашых сілавікоў, дай толькі тут лішні раз, можа быць, нейкую удзячнасць яшчэ ад Ірана атрымаюць. Так што тут якраз не дзіва і да, а мы памятаем, колькі людзей, якія даўно не жывуць Беларусі і не ўдзельнічалі ў 20-м годзе ў падзеях, а з Амерыкі там пісалі нешта і прыязджалі ў Беларусь, іх хапалі, нават амерыканскіх грамадзян і грамадзян іншых краінаў, за тое, што яны там у сябе в Амерыцы пісалі каментары супраць Лукашэнкі. Так ясна, што калі там супраць Ірана, тут я бы не раіў бы ввогуле замежным студэнтам ехаць вучыцца ў Беларусі, тым больш замежным студэнтам, якія разумеюць дэмакратыю і лічаць, што яны маюць магчымасць і права свабодна выказвацца, то гэта ну, не той пункт прызначэння, дзе трэба вучыцца. Ну, сапраўды, яшчэ адзін вось прыклад таго, як рэпрэсуюць людзей, прычым вось гэтыя драконаўскія прысуды даюць вялізныя валанцёркі з Украіны, нашай грамадзянкі, бацькоў арыштавалі, засудзілі за здраду дзяржавы на 12 і 14 гадоў адпаведна. Мы не ведаем там нейкіх дэталяў следства там і дэталяў самога прысуду. Аднак з словаў іхнай дачкі гэта ўсё помста вось за тое, што дачка падтрымлівае ўкраіну, што яна валанцёрыць, дапамагае гэтай краіне. Ці гэта не чысты ўжо сталінізм такі, калі прыходзяць за бацькамі, сваякамі, сажаюць у жонак, сажаюць бацькоў? Ну, тут сапраўды мы не ведаем всіх абставінаў. Я нават не уяўляю, што маглі бы ну, не знайсці ніякай такой чисто знешняй падставы для гэтай такой крымінальнай справы і такого прысуду. Вось. Але можна ацаніць агульную палітычную абстаноўку на фоне таго, што апошнія паўгода даволі рэзка пра Беларусь выказваецца афіцыйны Кіеў, пра афіцыйны Менск выказваецца, і ну, яны, чым яны могуць, так сказаць, адказаць? Лукашенко ввогуле тут язычок прыціснуў, у асноўным маўчыць, адзін раз там нешта адказаў Зеленскаму, але в асноўным спрабуе гэта якраз
не разгайдоўваць, не расхістываць, а паколькі баіцца, што рэальна это можа перайсці ў нейкі ўзброены канфлікт. Ну што яны могуць? Могуць вось якіх-небудзь сваякоў людзей, якія працуюць на Украіну, якія за Украіну. Мы ведаем, што адны з самых найгоршых, найжорсткіх прысудаў якраз былі менавіта па справе Гаўіна, што людзі фатаграфавалі там нейкую ваенную тэхніку ці проста, умоўна скажам, нейкія аб'екты. І гэта ўлада прыцягвала, што яны працавалі на Украіну. Гэта былі самыя жорсткія, прытым людзі былі, колькі мы бачым з судоў паведамленні ад сваякоў, в шоку, што за такое, ну, в прынцыпе, дзеянне, это ж не падрыў там чыгункі, а проста з фатаграфію можна атрымаць такія тэрміны. В Беларусі зараз гэта можна. Так што, ну, на фоне таго, што адбываецца афіцыйна Менска з афіцыйным Кіевам, таксама можна чакаць, што яны так толькі могуць помсціць і адказваць. Будуць нейкія людзі, якія, ну, ці зараз, не хочется, конечно, такие прогнозы давать, ну, ці зараз воююць ва Украіне, ці там дапамагаюць неяк Украіне, то цалкам магчыма, што, канешне, іхніх блізкіх сваякоў, ну, яны могуць стаць ахвярамі вось такой помсты. Все гэта адбываецца на фоне вось гэтых амерыканска-беларускіх перамоваў, пра што мы ўжо ўзгадалі ў нашай сённяшняй размове. Кажуць, што гэтыя перамовы пастаўленыя на паўзу. З іншага боку, сам Кол і сам дарадца Святланы Ціханаўскай-Кучынскі гэтую інфармацыю не пацвярджаюць, кажуць, што ўсё будзе, пачакайце. І адначасова з тым, каб знізіць вось гэты градус і гэтых рэпрэсіяў, прапагандысты, мне падаецца, нездарма кажуць, што от ёсць ажно 196 чалавек, якія да сённяшняга дня, маўляў, лічацца палітзняволенымі, знаходзяцца ў спісах праваабарончага цэнтру «Вясна» на свабодзе. Гэта, я так разумею, у тым ліку дзеля таго, каб паказаць амерыканцам, што у нас тут і без перамоваў ідзе лібералізацыя і вызваленне. Ну, в либерализацию, думаю, американцы не поверят на фоне того, что мы тут с тобой уже 10 хвілін абмяркоўваем на фоне всех этих падзеяў. Вось. Але, ну, наколькі мне вядома, я кантактаваў з рознымі людзьмі, якія маюць дачынення, якія мелі там, в тым ліку, размовы з самім Колам. Мне распавялі, што сапраўды паўза адбылася з-за таго, што ў пэўны момант, ну, гэта ж весь час даволі складаны працэс, і весь час ён не гарантаваны да апошняга моманту. Калі нават прыязджае Кол, яшчэ няма там ніякай дакладнасці ні па прозвішчах, ні пра колькасці, ні пра тым, што ў адказ павінна Амерыка, ну, неяк саступіць афіцыйну Менску. І вось апошнія падзеі былі тое, што Менск запрасіў штосьці, ну, не штосьці, мне сказалі, што я не могу тут рассказывать, ну, ничего надзвычайного, но запросил надто шмат. И Вашингтонский бок, Америка сказала, что не, гэта не. И, ну, в якости того, что, ну, скажем так, вось, зафиксировать эту незгоду, вот и отбылась такая пауза, притым с двух боков были такие, вось, ну, скажем, недружелюбные, можно сказать, кроки. Ну, Кол и ранее, конечно, контактовал с Ціханаўскай, але першыню менавіта тады адбыўся публічны звонок, прызнанне звонка, што вось паговорили разом. Это, конечно, был такой, ну, шпилька такая в бок афіцыйнага Менску. Сёння Лукашенко павіншаваў Дональда Трампа з 80-годдзем. Пра гэта было коротка паведамлена ў тэлеграм-канале. Ну так, гэта ён не можа не рабіць. І гэта кажа, што я вот не падзяляю тыя. Іх немного, но уже прагучалі пессімістычныя ацэнкі, што, маўляў, весь этот трек заканчиваецца. Не. Ён, конечно, вісіць на ласку кожны раз, але пакуль зацікаўленасць застаецца, глыбінная, стратэгічная ў абодвух бакоў у гэтым працэсе. Лукашенко не дасягнуў то, што ён хацеў. Он ввогуле думаў, напэўна, свой час, што вось пачнуць амерыканцы зніжаць санкцыі, за ім пабегуць еўрапейцы, як, умоўна скажам, маленькі брусельскі райком за вашынгтонскім абкомам. Но вось ён так перацаніў гэтую залежнасць еўрапейцаў, яны абсалютна не пахіснулі сваю пазіцыю, ён псіхуе, нервнічае, но спрабуе па-іншаму. То есть ему яшчэ шмат чаго хочацца ад Амерыкі, но Амерыка, галоўная мэта таксама, не ведаю, як хочаце ацэньваеце, яна ці гуманная, ці яна палітычная, ці яна за там нейкіх перамог для Трампа, як бы не было, мы все молімся, каб яна ажыццявілася, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў. Чакаем добрых навінаў. Дзякуй вялікі за размову. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік у нашай студыі.